Христос воскрес, помилуй, смерть смертью завоевал, порвавший путы пекла, житё нам даровал, порвавший путы пекла, житё нам даровал, а полночи с гробницы Избавителю воскрес, всем мирным с неба радость, Иисус покой принес, всем верным с неба радость, Иисус покой принес, а раница и женщины на Иисуса и шли, и мира дорогое яны с собой несли, и мира дорогое яны с собой несли. Пришли на масти тела уладара своего, да только у гробницы Яго шо не было, да только у гробницы Яго шо не было. Анёлы им сказали, больше вам не треба слез, Христос Победитель свету, с померлых воскрес, Христос Победитель свету, с померлых воскрес, Христос воскрес, помилуй, смерть смертью завоевал, порвавший путы пекла, житё нам даровал, порвавший путы пекла, житё нам даровал. Б'ють води, пицям співають, всім народам обещают, что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьоро,
Ісус повза в Божій славі, крочить сьогодня разом з нами, перемогши смерть. Алілюя, алілюя, алілюя. Обутися край наш родний, гетиді святий погодний, как молить Христа. Алілюя, алілюя, алілюя. Б'ють свати, писам співають, всім народам обещают, что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, серце кропиться весело, Пан наш знов живий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ісус Богця в Божій славі, крочить сьогодня разом з нами, перемогши смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обутися край наш родний, гетиді святий погодний, как хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють звони, пицям співають, всім народам обещають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дякуємо Пану Богу за молитовные группы в нашем костеле. Молимся в интенции членов Ружи Матери Божией Анёльской за их семьи. Ружа Святой Тереси, дитятка Єзуса, особливим чином доручає Богу і заступництві Найсвятейшої Панни Марії, Ядвігу Русейську з нагоди юбілею і всю її сім'ю. Дякуємо Пану Богу за 89 років життя для Володько Регіни. І просимо про заступництво Найсвятейшої Панни Марії і Отця Фабіяна, Божого благословення і потребних ласк на дальнейшее життя. Просим Божого благословения, даров Духа Святого, опеки Маті Божої Отця Фабіяна для Уладзіміра у день його народження. Божої милосердності і володарства Божого просим для Мар'яни і усіх померлих сім'ї Драб і Нінартович, Анастасії, і усіх померлих сім'ї Шимак і Юргель, для Дмитрія і Часлави Марчинчиков, для Валентина Рачок, 5 років після смерті, Ксаверія, Ганефи, Юзефа, Ядвиги, Леонида, Ядвиги, Янины Новосельских, Августина, Аршули, Станиславы, Адольфины, Короля, Олеси, Юзефа, Шабунев, Аркадика, Адвардика,
Мішкавича, для Миколая Кобрика 2 годы після смерті, Браніслава, Ванди, Кацярини, усіх померлих з родні Тиханович, Юзефи, Сигізмунда, Марії, Владислави, Михала і усіх померлих з родні Скротських для Володько Антона. І просим Бога за усі наші грехи, каб ми з чистим серцем могли зложити гэтую найсвятейшую ахвяру. Зараз, дорогі брати і сестри, пробачте, буде посвячення тих колаў ружанцовых і таксама благословлення води і покраплення святой водою. А гэты абрад заўсёды замяшчае абрад пакаяння, поэтому, калі мы свенцім святою водою, не говорим тады, уже это исповедаюсь Богу всемогутнему. Хіба ксьон забудется, то тады скаже. Да, а так, правильно, то не треба говорить. Но. Так, 15:20, 15:50. Зараз хвилинку найдем где-то там. Вот там. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил гэтую воду, якою мы будем окроплены на успомин нашего хросту. Нехай Ён дапаможа нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли в сакраменте хроста. Пане Боже всемогутны, выслухай ласкаво наши молитвы, калі мы узгадываем дзівосную справу нашего створения, еще больше дзівосную справу нашего откупления. Калі кто принес воду на посвячение, она будет так само освячена. Освяти гэтую воду. Ты стварыў яе, каб давала урадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў воду прыладаю Тваей міласэрнасці. Бо праз яе ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. І ў прадказаннях прарокаў вода была знакам новага запавету, які ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Христос асвяціў у Ярдане, ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вода нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў. Праз Христа, Пана нашага. Амінь. Пане Єзу Христе, Ты дзеля нас уцелавіўся ад Духа Святога і прыняў цела з Панны Марыі і стаў чалавекам. Просім Цябе, благослови гэтыя таямніцы ружанца святога і кожнага, хто, ушановуючы Твою найсвяцейшую Маці, будзе маліцца. Учыні, каб усе, хто будзе разважаць над таямніцамі Твайго жыцця, смерці і воскресення, атрымалі дары Духа Святога. І пасля заканчэння зямнога вандравання былі годнымі удзельнічаць у вечным жыцці, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Ну co, пошли. Давайте. Як
Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у небеснай гасціне Яго валадарства. Амен. Хвала. Хвала на вышинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владарю небесный, Боже, Ойча всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым в хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Всемогутный вечный Боже, неоспынно узмацняй у нас дзеянне пасхальнага сакраменту, каб тыя, каго Ты адрадзіў у святым хросце, з дапамогай Твоей ласкі прынеслі багаты плён добрых учынкаў і дасягнулі радасці жыцця вечнага праз Пана нашага, Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святого Бог, праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі колькасць вучняў павялічвалася, эліністы пачалі наракаць на габрэяў, што яны забываюць пра іхніх удоваў у штодзённым служэнні. Тады 12 склікалі ўсіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божае і служылі пры сталах. Таму, браты, выберыце з вашага ліку 7 мужоў добрай славы, поўных духа і мудрасці, якім даручым гэтае служэнне. А мы ўвесь час будзем трываць у малітве і служэнні слова». Спадабалася гэтая мова ўсёй грамадзе, і абралі Стефана, мужа поўнага веры і Духа Святога, і Філіпа, і Прохара, і Міканора, і Тымона, і Пармена, і Мікалая, празеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апосталамі. Яны, памаліўшыся, усклалі на іх рукі, а Слова Божае пашыралася, і значна павялічвалася колькасць вучняў у Іерусаліме, і шмат святароў прыняло веру. Гэта Слова Божае. Милосердность Твоя няхай буде над нами. Милосердность Твоя няхай буде над нами.
Чытанне першага паслання святого апостола Петра. Умілаваныя, прыступаючы да Пана жывога каменя, адкінутага людзьмі, але выбранага Богам каштоўнага. І вы самі, як жывыя камяні, будуйцеся ў дом духоўны, святарства святое, каб прыносіць духоўныя ахвяры, прыемныя Богу праз Езуса Хрыста. Бо сказано ў Пісанні: «Вось я кладу на Сіёне камень краявугольны, выбраны, каштоўны, і хто верыць у яго, не асароміцца». Таму для вас, веруючых, ён каштоўнасць, а для неверуючых камень, які адкінулі будаўнікі. Ён стаў галавою вугла, каменем спатыкнення і скалой спакусы. Яны спатыкаюцца аб яго, бо не пакараюцца слову, дзеля гэтага яны і прызначаны. Вы ж выбраны род, каралеўскае святарства, народ святы, люд, узяты Богам ва ўласнасць, каб абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас з цемры ў цудоўнае святло сваё. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я дорога і правда і життя, каже Пан. Ніхто не приходить до Отця інакш, як тільки праз мене. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Нехай не тревожится серце ваше, верьте в Бога и у меня верьте. У доме Айца моего шмат святлиц, и коли б так не было, ти сказал бы я вам, что иду подрыхтовать место для вас, и коли пойду и подрыхтую вам место, приду знову и заберу вас до себе, каби вы были там, где я, а дорогу, куди я иду, вы ведаете». Каже йому Тамаш: «Пане, не ведаєм, куди йдеш, як же можем ведать дорогу?» Єсус сказав йому: «Я дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до мене інакш, як тільки до Отця, інакш, як тільки праз мене. Коли б ви ведали мене, ведали б і Отця моєго, і адгэтуль ужо яго ведаеце і бачылі». Філіп каже йому: «Пане, покажи нам Отця і хопіць нам». Адказав йому Єсус: «Філіпе, стільки часу я з вами, а ти не ведаєш мене? Хто мене бачив, бачив і Отця. То чому ти кажеш: покажи нам Отця? Ці ти не віриш, що я у Отцю і Отець во мне? Словы, что я кажу вам, не от себе кажу, але Отец, який во мне, Ён чинить справы свои. Верьте мне, что я у Отцу и Отец во мне. А коли не, то верьте дзеля самых учинков. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верить у мяне, будзе робить учинки, якія я роблю, и больше за их зробить, бо я иду до Отца моего». Гэта слово Пана. Сідайте, дорогие браты и сестры. Поважаные, сьогодні Христос звертає особливую увагу на себе. Ми бачимо у діяннях святих апостолів, як кількість учнів поширалася, кількість тих, хто повірив у Єсуса Христа і Єсусу Христу, так само повеличувалася, що розповсюджувалася з повеличенням кількості
распаўсюджвалася Евангелие па ўсім свеце, па ўсіх краінах. Распаўсюджвалася Евангелие, мы бачым, сярод гэліністаў, гэта значыць тых, хто размаўляў на грэцкай мове, грэцкамоўнага асяроддзя, альбо, можам сказаць, асяроддзя язычаскага, паганскага. І бачым, напэўна, першыя непаразуменні, якія ўзнікалі адносна не толькі веры, а перш за ўсё паводзін, як трэба весці. Апосталы сказалі, што вось было бачна, што звярталася вялікая ўвага службы пры стале, так называемой. Это значыць харытатыўнай, дабрачыннай дзейнасці. І апосталы сказалі, што гэта неправільна так. Трэба, каб перш за ўсё нам трэба прапаведаць Божае Слова і гэтым быць асаблівым чынам занятыя. І для таго, каб харытатыўная дзейнасць, бо Касцёл таксама мае такую місію дабрачыннасці, альбо, можам сказаць так, добрых учынкаў, каб гэтая дзейнасць таксама не занядбана была, выбралі спецыяльных мужоў, спецыяльных людзей, якія у большасць, якія займаліся гэтай справай. То есть яны не былі прысвечаныя прапаведанню Божага Слова. Бо асноўная місія Касцёла, дарагія браты і сёстры, гэта прапаведанне Божага Слова. Глядзіце, прапаведаванне Божага Слова. Вось гэта я яшчэ чаму падкрэсліваю гэты кірунак? Таму што мы абвяшчаем Езуса Хрыста, мы тлумачым, кім ёсць Езус Христус. Тлумачым чалавеку, чаму трэба верыць Езусу Христу. Чаму? Адказваем на жыццёвыя пытанні. Сёння шмат пытанняў паўстае ў кожнага з нас унутры. А навошта верыць у Бога? А што дае мне вера ў Бога? Заўсёды мы хочам бачыць нейкі вот такі нават матэрыяльнае наступства нашай веры, што вось нам жывецца добра, то есть благаслаўленне есть, і што толькі добра, вось як усё добра, то будзем верыць, будзем хадзіць. Мне мімаволі з дзяцінства вспоминается такое цікавое здарэнне, знаете, тоже веры, як раней же ж помните, усе косили все, что можно косить, да? И где можно. Это цяперака не косить нічога. Там нікого коров нема, ні в кого нічого нема, а раней, як где тільки убачать кусок сена, чи що там, одразу быстро скосять трави якої, бо треба корови накормити. У нас костел був, знаєте, коло його ж теж був земельний участок. Я як зараз помню так. Ходив до костела, покуль давали косить коло костела. Як там сказали другому, перестав ходить до костела, да. Но навіть такое цікаве було. Покуль вот там все активно, все. Дали кому-то другому скосить, все, перестало, проблема вырашилась. Человек не пошел до костела. Хоть католики, все, як положено. Ну, чоловіче, завсюди неяк чоловік говорить, от, як пан Бог буде благословить, давайте шлюб возьмем, буде благословить, похрестим, буде благословить, все вот. Ну, конечно, мы спадзяемся добра. І гэта правильно, што спадзяемся, бо заўсёды з Богом ёсць добро для чалавека. І добро духоўнае, і добро матэрыяльнае. Але таксама гэта не значыць, што пан Бог, ці вера ў Бога нейкая золотая рыбка. Да? Вот по шчучаму веленню, ці по золотому рыбку хаценню, раз, помаліўся здоровай Марыя, ці збітая Марыя, і ўсё сталася так тут. Вот. А трэба, каб у соседа чыр сеў в одном месте, раз, помолился, и все сталося, да. И на тое, да. Это трошечки так, може, з одного боку мы павінны зразумець, што вера у Бога нам патрэбна для того, каб мы пераадолелі і умелі пераадольваць і добра, і кажуць, і дабрабыт, і нястачу. І дабрабыт, і нястачу. Учора один хлопчук мне такое сказал, говорит, ну вот бывает так вот, говорит, подставил
Это не на споведи было, не, я ніколи про сповідь ніколи не говорю, бронь Божа. Але каже, ну, він мене там трохи попхнув, а я його по ногах так, ну, дитё, а я його, каже, по ногах так, ногою, да. Я говорю, ну як ж так можна, то, ну, зрозумій, це ж дренно, от ти б'єш чоловіка, от нарушаєш Божий заповідь. А я, говорить, я понимаю, но, говорить, я не успеваю подумать, что так не треба робити, як воно зробиться. Да. Не успею подумать, говорит, что так не треба робити. Говорит, я понимаю, что не можно. Але оно уже зробиться, и мне тогда вот, хоть я должен вначале, говорить, подумать, что вот так не треба. А оно раз и зробилось, уже, понимаете, так. Поэтому, но есть такое у человека. Для этого Бог милосердный, для этого Пан Єсус, ось сьогодні чи нам говорить у Євангелії такі вельми прості слова. У Бога вірите, у мене вірте. Тобто я близько вас, я коли вас знаходжуся, ті всі клопоти, складайте гэты клопоти, радості, все складайте, довірте мені, все абсолютно. І з гэтага буде благословлення, кажуть, і з того нават, з той проблеми, яка видавається, ось зараз наступила проблема, і виходу нема, мене загнали в угол, я вже в углу знаходжуся, всі проблеми життєві, зосталося тільки, кажуть, головою об стінку битися і забитися, вот так. Да нема такої хвилини у житті чоловіка, коли б не знайшовся б нейкий вихід. Ви, напевно, глядели гэты фільм такі польскі, вельмі пригожий, «Знахар», який називається, і говорить, там этому говорить, ну, в тюрму ж тебе посадять. Говорить, і в тюрмі люди живуть. І в тюрмі люди живуть. Ну, звісно, смотря які тюрми, різні тюрми, але так само люди живуть. І так само я пам'ятаю розказ тати, який говорить, що видавалося, що все, але треба було ось дбати про те, щоб не перекрочив некий крок, який приведе тебе до смерті. Ось, кажуть, ну, дбати про своє. Ось дають стільки їсти, гэта хватить, каб выжыць, не пражыць, але выжыць. Але як ты стопіш крок у бок памойкі, як кажуць, там, дзе можна знайсці гнілую ежу, ад якой 100% отравішся, і ад якой 100% памрэш. Вось. Але яна там ёсць. Вось. Чалавек, як можа жалудак такі быць, як леў, як кажу, не здарма гаворыць, жалудак льва настолькі моцна патрабуе ежы, што ён уже леў не бачыць перад сабою нічога. І хто? Нема нічога, яму вось галоўнае дасягнуць гэты кавалак мяса, і ўсё. І конец. І нават святы Пётр, апостол, пра д'ябла гаворыць такім чынам. Ён як леў, які рычыць, то есть, які вельмі моцна галодны, яму вось толькі вось не хапае вось гэта. Настолькі ў яго столькі многа злосці ўнутры, ён гатовы наскочыць на кожнага, каб яго разарваць, каб увесці ў грэх, каб душу гэтую разнесці на кусочкі. Настолькі ён, вось, нават нам цяжка вось прадставіць, святы Пётр паказвае вобраз льва у гэтую хвіліну. Калі мы зразумеем вось гэты вобраз льва, мы настолькі бачым жорсткасць д'ябла у падыходу да знішчэння душы чалавека. Якая великая жесткость. И поэтому Христос говорит, вот глядите, оборонца, поверьте, только во мне вы можете найти. Я покажу вам Отца. Никто другой не покажет вам ничего. Никто другой не принесе вам збавления. Я дорога, правда и життю. Никто не приходит до Отца, инакше, як только праз мяне. Каб вы ведали мяне, ведали б я Отца моего. Глядите, какие хорошие слова. Каб вы ведали мяне, ведали бы я Отца моего. Теперь питание, ці мы ведаем Иисуса Христа. Насколько нам часами не хочется познать Иисуса Христа, насколько нам часами не хочется прийти до костела. А може гэдак, мы будем выкручиваться всякими часами, всякие причины робить. Нават больше, чем дети у школу не хочуть идти. Нават нам часами ось так аж не хочется.
Вот вспомните, як нам не хотелось в школу калісь ісці. Ну, может, кто-то ходил с радостью, но большасці не вельмі. И так теперь человек, вот як гэтае дитя, вот выкручивая все магчымае, хотя каб уже заболела, уже значит не пойду, уже значит не пойду. Не, дорогие браты и сестры, это наши адносіны до Иисуса Христа. Святый Павел сказал: «Робите все на хвалу Божию». Что бы вы ни робили, робите на хвалу Божию, не для человека. Бо у нас часами выходит так, что мы для человека стараемся. Нават коли приходим у костел, ну, як много людей, то проблемаў нема, все месяца занимаются. Да? А як бачно, зрана на имши, мало людей приходит, тут пару человек сядить, ну и пришли родственники помолиться за какого-то померлого в интенции. И у кучечку, не щоб упереди сели, бо пришли до Иисуса помолиться. Але так, как никто не бачу, дети в конце сховаются, там тулятся, я со страху, бо боятся перед Богом. Якая это молитва, коли мы пришли до Иисуса Христа и ховаемся от Иисуса Христа. Заўсёды, калі прыходзім нават да касцёла, мы стараемся сесці на першую лаўку, бо мы да Иисуса Христа, бліжэй да алтара, бо на алтары здзяйсняецца найсвяцейшая ахвяра. Усё на хвалу Божию, не боимся. А что мне там подумаю? А нехай яны там сядзяць уперадзе, а я где-то сзади. Не трэба бояться, мы идем до Иисуса Христа. Мы памятаем, что заўсёды павінны быць на першым месцы, бо мы до Иисуса Христа. Так само, калі спяваем, ну, добра, что у нас пані Лена мае голос солидный, знаете, тут чуваць, як що спяваецца. А так вот хор у нас для того існуе, каб дапамагаць спяваць. Каб дапамагаць спяваць кому? Касцёлу. Да? Касцёлу, то есть хор павінен на першую чаргу, тыя, хто на гарах, павінен на першую чаргу спяваць, бо на хвалу Божию яны за сабою вядуць касцёл. А як яны не хочуць спяваць, то і касцёл не спявае тады адпаведна. Да? А ксёндз тады ўжо крычыць, спявае, і ахрып не возьме. Так, этот самый. Поэтому там добро, если так, вот у нас это самое, у будний день кто-то есть. Бывает, начну спевать песню, так, ай-яй-яй, часами вот, хотяшка вот воздуху это самое. Спевать треба на хвалу Божию, треба сказать на хвалу Божию. Все занимались колись у хорах спевали, там это вот, ну, раскрыть устны треба, выдохнуть это спев, бо ты ж на хвалу Божию. Отповедно, як ты так уже там ці молишься, ці в молитве, вот, бывает часами так, вот, я не говорю, что треба кричать, але вот, молиться достойно, бо ты на хвалу Божу это робишь, а не там, або прийдуть ксяндзу сповідатися, там, ксяндз уже прислуховується, і ніяк, это саме, уже думає, а ці пан Єсус почув гэтыя грахи, ці не почув, ці адпусціў гэтыя грахі, ці не адпусціў. Напэўна, як грашылі, то с удовольствием грашылі, да? Да. А вот як сказаць, так это страшно тады сказаць. Не боймайся, мы прыходзім до Иисуса Христа. Вось, для Иисуса Христа. Кажа, что вот, Філіпе, сколькі часу, а ты не ведаеш, хто мяне бачыў, бачываецца таму, то чаму ты кажаш, пакажы нам айца. Сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне будзе рабіць учынкі, якія я раблю, і больше за іх зроблю. То есть моя ідэя, і чаму я вось гэта говорю, будьте смелымі ў Христе, смело вызнавайце Яго, смело абвяшчайце Яго вось хвалу, праз малітвы, праз спевы, праз вось наше захаванне. Перад нами Иисус Христос. Мы все робім для Пана, все робім для Иисуса Христа. Мы Яму удзячныя за эту великую ласку. И ведаем, калі мы будем заставацца ў ім, Ён нам поблагословіць, чтоб нам не было, ці добра, ці дрэнна. Як бы мы ни жили, Он будет нам благословить, калі мы Ему будем верны. То есть мало верить у Иисуса Христа, але яшчэ заўсёды говорю, поверить Христу. То есть нават у кожную хвіліну, у кожным служенні, як я уже згадаў про хор, про міністрантаў таксама хочу згадаць, что не трэба бояться, трэба смело вызнаваць Иисуса Христа, нават у паводзінах і руки зложить, и адпаведна стаць, и засяродзіць свою увагу на ўсё, і ў касцёле ўсё.
Гэта нашыя паводзіны перад Панам Богам, не перад ксяндзом, не перад народам, а што пра мяне скажуць? А хай што гаворыць, то гаворыць. Я спяваю, я хачу, можа, не гэтак заспяваў чуть-чуть, але я спяваю добра, я малюся добра, я адказваю добра, я прыйшоў, каб сустрэцца з Езусам Христом, я прыйшоў, каб перад ім стаць на калені. Бо гэта вялікая ласка, дарагія браты і сёстры, як я ўжо казаў не раз, дзе дваіх альбо траіх сабраліся, я сярод іх. Нехай Бог нас благословляе у нашай веры, у нашай адданасці Езусу Христу. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца, да Бога, які паяднаў нас з сабою і сваім умілаваным Сыне Езусе Христе, узнясём з удзячнасцю супольныя малітвы. Читай, Володя. Моліся за святы касцёл, Христовое тело, каб усе яго вызнаўцы імкнуліся да святасці. Цябе просім. Моліся за біскупаў нашай краіны, каб іх пастырскія ініцыятывы служылі на карысць усяму народу. Цябе просім. Молімся аб еднасці і згодзе паміж народу, каб спакой, які дае нам збаўца, запанаваў у сэрцах усіх людзей. Цябе просім. Молімся за нас, якія празмерна клапоцяцца аб сваіх дабрабыце, каб яны ўмелі згаджацца з Божай волі. Цябе просім. Молімся за людзей, якія дакарае сумлення, каб яны знайшлі спакою ў сакраменце, пакаянні і паяднання. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб удзел у святой мшы паглыбляў нашу еднасць з Богом людзьмі. Цябе просім. Дзякуем Пану Богу за малітоўныя групы ў нашым касцёле і молімся ў інтэнцыі членаў ружы Маці Божай Анельскай і за іх сем'і. Прашу Бога, ружа Святой Тэрысы, дзіцятка Езуса, асаблівым чынам даручае Богу і заступніцтве Найсвяцейшай Панны Марыі Ядвігу Русецкую з нагоду юбілею ўсю яе сям'ю. Дзякуем Пану Богу за 89 гадоў жыцця для Рэгіны Валацько і просім заступніцтва Маткі Найсвяцейшай Яйца Фаб'яна, благаслаўлення патрэбных ласк на далейшае жыццё. Просім Божага благословлення дароў Духа Святого, опеки Маці Божай Яйца Фаб'яна для Уладзіміра у дзень яго нараджэння. Я хочу тоже падзякаваць Богу
за тое, што мы стараемся 12 числа молиться про заступніцтва Айца Фабіяна. Гэта вельмі важна і для нашай парафіі, для нашай супольнасці, але важна для нашай зямлі, і для ўсяго свету. Просім яго заступніцтва перад Богам усемагутным. Цябе просім. Божай милосердности и владарства Божьего для Марьяны, усіх померлых сям'ї Драб, Іні Нартович, Анастасії, усіх померлых сям'ї Шимак і Юргіль, для Дмитрия і Чеслава Марцинчиков, для Валентина Рачок, Ксаверия, Ганеф, Юзефа, Ядвиг Леонида, Ядвиг Янины Новосельских, Августина Аршули, Станислава Дольфины, короля Олеся и Юзефа Шабунев, Адвардика Мишковича, для Миколая Кобрика, Бронислава, Иванды Катерины, всіх померлых Тиханович, Юзеф, Сигмунда, Марии Владиславы, и Михала, и всіх померлых з родні Скротских, для Володько Антона. Тебе просим, окунай у серце наймилейшего Збавителя людей, несправедливо покрывдженных, несправедливо осудженных, тяжко невылечально хворых. Прошу Бога за наших охвярадавцев, Тебе просим. Боже, Ты про смертью воскресения Своего Сына заключил заповедь с человечеством. Выслухай наши молитвы и керуй нами, каб наши учинки завсёды были згодные с верой, якую мы вызнаем праз Христа, Пана нашего. Амен. Сідайте. Христос Пан, поставший з гробу, Аллилуйя, Аллилуйя, радость дав своему народу, Аллилуйя, Аллилуйя, дав життя без шкодомання, Аллилуйя, Аллилуйя, ціля грішних радовання, Аллилуйя, Аллилуйя, вийди день радость одина, Аллилуйя, Аллилуйя, прославляй Божого Сына, Аллилуйя, Аллилуйя, Бога в Тройці визнаваймо, Аллилуйя, Аллилуйя, честь і хвалу отдаваймо, Аллилуйя, Аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже, Ты працудоўны обмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боства, ученикам мы, спазнаўшы Твою правду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. І з Духом Твоїм, У гору серце. Усносім і до Бога нам. Подякуєм Пану Богу нашому. Однагі та і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, праз ахвяру свайго цела на крыжы,
И он завершил ахвяры старого заповету, и отдаючись об'єдзеля нашого звагавлення, сам став святорогом, алтаром и ягнем ахвярным. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа. А хоры анёлов разом з усіми святими співають Тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святий, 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 вам Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вишнях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вишнях. Саправди Божа, Ти святий, криниця усялякої святості, тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, усемогутный Боже, освяти эти дары росою Духа Твоего, камены сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, узяв хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удоскональ его в любови разом с папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надійного воскрешення. І про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволь їм убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марією, святим Юзефом і обранником, со святими апостолами, усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єсуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владычество Твое,
Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твоего володарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, прощи мне, зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, дарить Тебе супокоем и едностью, ки живешь и володариш, на веки вечные. Ам. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою. Супокой с тобою. Супокой с тобою. Малоранко Божий, ягаки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Малоранко Божий, ягаки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Маранко Божий, ягаки береш на себе грехи світу, а дари нас упокоїм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, варты, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мені на життя вічне. Амінь. Так, Отче, я хочу, каб Ти, кого Ти дав мені, були со мною там, де я. Каб вони бачили хвалу мою, яку Ти дав мені. Алілюя. Вітай, спожитку, у яким укритий сям'їмо, величний Створитель. Вітай, напою штанов наших стольних, раб Господоль. Вітай, криниця добрині могутній, сам Бог сусвіту у Тобі присутний. Ти для всіх мирних знак мудрості Божої, вічної пригожої. Вітаю, манна, що з небес спадає, і смак розкошний в серцях учиняє. Люди, прийдіть, очуйте, смотрите, личи у світі. Вітаю, древа, з величного
всюди повний соках життєдайних, хто плоть скоштує, той смерті так близькой не забоїться. Вітая діна наших серця радость, для бідних душам дивная ласкавость. Сьогодні Тебе наші сльози шукають, прагнуть жадають. Сльози з твого витирайте, проганяйте з серця гріх. Пісні радостно співайте, хай гучить веселий сміх. У воскрес Пан над панами, Йол живий, Он разом з нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускрикайте, аллилуйя. У воскрес Пан над панами, Йол живий, Он разом з нами. Аллилуйя, аллилуйя, ускрикайте, аллилуйя. Что ж для Пана варты зброя, камінь пірала шкоди всі, не стримає злая воля, суд, що нам життя неси. Знищить Бога, хто старався, надаривно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускрикайте, аллилуйя. Знищить Бога, хто старався, надаривно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Бог могутний, Пан натури, що створився главний обшар. Вийшов з гробу, знищив мури, безсмертний Володар. Варта покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Варта покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, ускликайте, аллилуйя. Єсу Христе, дай збавлення, долучи нас усіх. Раз Твое воскресенье для субольного стих
Дякуєм Тобі, Боже наш, бо Ти ось добрий. Дякуєм Тобі, Боги. Алілуя. Дякуєм Тобі, Ісус, за Твою любов святую. Дякуєм Тобі, Пані. Алілуя. Дякуєм Тобі, Дух Святий, за святої сутяження. Дякуєм Тобі, Пані. Алілуя. Молимся. Боже, узмоцнений сакраментальными дарами, покорно Тебе просим, кабы Евхаристичная ахвяра, якую Сын Твой нам наказал складать на успомин объим, повеличила в нас любовь до Тебе и до ближних праз Христа, Пана нашего. Святый Архангеле Михаиле, бережи. Сядьте, калі ласка. Аб'явы душпастырскія. Пачаўся месяц май. Кожны дзень перад вечерней святой мушой, маёвае набажэнства. Это 10 так приблизно 18:30 мы будем распачынаць набажэнства, а затым святая имша вечером. Прошу организовать маёвае набажэнства і каля крыжоў, якія былі установлены ў стоўбцах, у вёсках, понаставляли крыжов. Теперь молитесь, пожалуйста. А что ж вы думали? Так, и все так просто. Но молодцы. Знаете, я вельми тешуся. Ну, хоть кто может, приходите до крыжов, помолитесь, летание, прочитайте, не умеете заспевать, прочитайте. Тут за озером настоятельно требуют, чтобы в 20:00 собирались на молитву около фигурки Матки Божией. Вот. Запрашаю, старайтесь. Можно там, где заўсёды молились около брамки нашей, вот, где старый костел, там есть фигурка Матки Божией. Вот там, может, тот регион Столпецкий, там старожитный. Вот там с того райончика там можно подходить, помолиться, там кто ближей. Вот, поэтому молитесь. Май месяц – это пригожий май. В понедельник имша у 19, а уторок 9:19. После имши во уторок у 19:30 репетиция у детей, которые идут до первой коммунии. 6 мая у 19, 7 мая у 9:19. Так само набожество першого четверга у 18:00 розпочинається 7 мая. Святая година у 23:00. 8 мая пятница, святая имша у 19:00. 9 мая суббота, святая имша у 9:19. У 17 розпочинається сповідь дітей, які йдуть до першої комунії і їх батьків і родних. 10 мая, неділя, подчас святої мши на 11:00 буде перша комунія у дітей, тому звертаюся до вірників, щоб старалися так от організуватися по можливості на цю святу мшу. Ну, тут буде трохи більше людей, але терпливо зносимо тяжкости. Это бывает редко. Поэтому, як попадется стоять на улице, мы будем молиться, как была погода, то можно себе это самое взять такую есть зараз, эти столочки такие, раз, сел. Лавки есть у нас, там вот беседка, чуть что, кто будет уже
замерзать ці пацець можна так. Мы там стараемся і робім эту беседку, так называемую. Вот, калі ласка, запрашаю вас, нехай Боженька благословляе. Жацерава цеда, як у нас наступную нядзелю, як заўсёды будзе імша. Фэст святого Станіслава мы трошачкі змянілі ў гэтым годзе, прасілі, што вот там пэўныя такія ўмовы неспрыяльныя, ну, будзе святого Станіслава 8 числа у 18:00 у капліцы у Жацерава. Поэтому, хто хоча пабыць на возе этой урачыстасці ў гонар святого Станіслава, запрашаем до капліцы у Жацерава у пятніцу 8 числа у 18:00. Я хочу падзякаваць за ўборку касцёла, актыўныя, адказныя, усіх бацькоў, тых дзяцей, якія будуць прынимаць першую святую. Вельмі прыемна было. З панядзелка, з 11 числа, у дзетак будзе распачынацца белы тыдзень. Пастарайцеся, каб яны былі на вечарняй імшы, ну і, зразумела, заўсёды будзем рады бачыць іх, усіх вас у касцёле. 17 мая будзе, это за 2 тыдні, гадавіна мінулагодняй першай святой камуніі. Сестра Вольга запрашае да ўдзелу ўсіх дзетак, якія прымалі камунію ў прошлым годзе. Просьба бацькоў паведаміць сястры пра ўдзел. До 6 жніўня праходзіць акцыя «Дар сэрца» для парафій у патрэбе, з мэтай якой з'яўляецца дапамога невялікім парафіяльным супольнасцям і святарам Магілёўшчыны, скарбонка пры ўходзе. Там таксама я буду ўдзячны за дапамогу на ремонт нашага мікрааўтобуса, калі хто хоча дапамагчы, можа злажыць нейкую ахвяру. Даволі вялікая сума, там, ну, уже столькі гадоў не было такого капітальнага вялікага ремонту, поэтому трэба зрабіць. Гэта наша, як я гавару, такая парафіяльная лашадка, якая вельмі нам дапамагае ва ўсіх справах парафіяльных. Я буду вельмі ўдзячны за дапамогу. З 15 по 17 мая ў касцёле ў Нясвіжы пройдуць рэкалекцыі цвярозасці. На дошцы аб'яў можна пазнаёміцца з праграмай. 23 мая у касцёле о 16 гадзіне у нас у касцёле адбудзецца канцэрт арганнай музыкі. Падрабязнасці бліжэй да даты канцэрта. Я вельмі ўдзячны за вашыя сродкі, якія вы складаеце таксама і на рамонт аўтобуса, і на патрэбы нашай парафіі. Мы стараемся так заўсёды нешта тут працы пэўныя весці парафіяльныя, поэтому на гэты год у нас яшчэ вось зараз чакае, я так ціха, що мне абяцаюць, уже другі год абяцаюць, ну тут уже кажуць, што точно прыедуць дарабіць гэтыя крыльца, ўсе матэрыялы як бы ёсць, а ўсё гэтыя майстры не могуць знайсці часа. Ну вось тут уже ўсё вот зараз. Ну, приедут, так зробить, думаю. Все равно крыльца есть, ходить есть под чем. Я уже так особливо не нервничаю, знаете. Материал есть, вот, поэтому, ну, приедут зробить. Не сегодня, завтра приедут. Ну, на это тоже треба будет заплатить. И мали, коли приедут, тогда добро. У Ларку есть часопис «Наша вера», можно набывать. І запрашаю ўсіх, хто на рэпетыцыі парафіяльнага хора адбываецца о 18 гадзіне у нас у касцёле. Вось гэта такія асноўныя аб'явы. Зараз адбудзецца набажэнства маёвае ў касцёле, і таксама сёння першая нядзеля месяца адбудзецца працэсія. Хто жадае удзельнічаць у гэтых набажэнствах, калі ласка, можна застацца і памаліцца яшчэ. Кожны мае пэўныя інтэнцыі, пэўныя намеры малітоўныя. Вось сёння нядзелька святая, і гэта няхай дасць нам ахвоты, што сёння дзень Пана Бога. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отец і Син і Дух Святий. Ідіть у спокої Христа. Дякуєм Пану Богу. О, нагай святіша, Остия, веди нас загоня бісних брат, тревожить моці
Kyrie eleison, Christe eleison, Christe почуй нас, Христе вислухай нас. Ойче з неба Божа, смилуйся над нами, Сині Откупитель світу Божа, смилуйся над нами. Духу Святий Божа, смилуйся над нами, Святая Троїця Латини Божа, смилуйся над нами. Святая Мария, молися за нас. Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над панами, молися за нас. Мати Христова, молися за нас. Мати Костьола, молися за нас. Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божей, молися за нас. Мати надії, молися за нас. Мати пречистая, молися за нас. Мати беззаконная, молися за нас. Мати непорушная, молися за нас. Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, молися за нас. Мати найцудовнейшая, молися за нас. Мати доброй ради, молися за нас. Мати Створителя, молися за нас. Мати Избавителя, молися за нас. Панна наимудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, молися за нас. Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, молися за нас. Панна ласковая, молися за нас. Панна верная, молися за нас. Люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, молися за нас. Святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, молися за нас. Руша мистичная, молися за нас. Пиша Давидова, молися за нас. Милости славной, молися за нас. Золотый домби, молися за нас. Молчи заповеду,
стараўлінні хворих, молися за нас, притулок грішних, молися за нас, легка мігрантів, молися за нас, сутішальниця засмучених, молися за нас, у спомогах християнам, молися за нас, королева анёлов, молися за нас, королева патріархів, молися за нас, королева пророков, молися за нас, королева апостолов, молися за нас, королева мучеников, молися за нас, королева віровизнавців, молися за нас, королева панов, молися за нас, королева всіх святих, молися за нас, королева без греху безжародного зачатая, молися за нас, королева в небо взятая, молися за нас, королева ружанця святого, молися за нас, королева сім'я, молися за нас, королева супокою, молися за нас, королева Білорусі, молися за нас, королева світу, молися за нас, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пані, даруй нам, Пані, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пані, вислухай нас, Пані, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, змилуйся над нами. За нас, Святая Богородица, Как сталися ми годним обетованием Христовым. молимся, просим Тебе, Пане, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тревалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Твоей обороне отдаемся. Пам'ятай о Найсвятейшей, все разом. Пам'ятай о Найсвятейшая Панна Марія,
што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае. Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да Цябе, о Панна над паннамі, і Маці наша імкнуся, да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны, плачучы стаю. О Маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Идите на место с звонками. Веселый день для нас настал, якого світу весь жадав. Сьогодні Христос гробу встав. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Владар небесний к нам прибив, як цвіт на соняху зацвів, по смерті з нами знов зашив. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пекільну ніт розвоював, усіх злочинців покарав, а грішним ласку дарував. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. 3 дні в отхланні он провів, там суд тяжав святих отцов.
нам розумні тлумачить, свято віри прийнясі, Богу вічна мудройці, православлені хвала, і Отцу і Сину разом, Творцу вічного життя, Духу, що від їх походить, давцу вічного святла. Аминь. Молимся, Боже, праз пасхальную таємницю Христа Ти откупи усіх людей, заховую на справу Твоєї милосердності, каб ми, неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоїлися отримати її плен праз Христа, Пана нашого. Аминь. Хай буде Бог прославлений, хай славиться ім'я Його святое, хай буде прославлений Ісус Христос, справний Бог і чоловік справдний, хай буде узвеличено ім'я Христова, хай буде прославлена найсвятейшее сердце Иисуса, хай буде прославлена найдорожейшая кровь Иисуса, хай буде узвеличений Иисус Христос у найсвятейшем сакраменте, хай буде прославлений Дух Святий Утешитель, хай буде вшанована найсвятейшая Панна Марія, хай буде вшанована її святої безоганної зачаті, хай буде вшанована повної хвали її у небо взяті, хай буде вшанована ім'я Марії Панни і Маті, хай буде вшанований святий Усав, її пречистий обранник, хай славиться Бог у своїх аньолах і всіх святих. Аминь. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Будь завсёды похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент.
Творця, став біжити оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіянин наш чудотворця, став біжити оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіянин наш чудотворця, став біжити оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і даним служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки і хвали алтара слугу Твоєго, айца Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ти єсть маті, з мертвих повстав згодна слова, а ти моли за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тешься и радуйся в небе, за нас